Вітанне! Я Маргарыта Ляўчук, оперная спявачка. У межах праекта «100 казак» прачытаю вам беларускую народную казку «Амін, кароўка, амін». Украў поп у адной жанчыны карову і завёў у свой хлеў. Аглядзелася жанчына, забедавала. Што рабіць? Адна кароўка была і тая прапала. Не шкадуй, маладзіца, грошай, раіць поп. Закажы малебен, можа, дасць Бог знойдзецца кароўка. Прадала жанчына, што мела, сабрала грошай і заказала папу малебен. Зайздросна стала дзяку, што поп і карову украў, і яшчэ грошы на малебен у бабы вымантачыў. Прыйшоў ён да папа і кажа: «Падзяліся, бацюшка». «Не», адказвае яму поп, «гэта мой даход». Вядома, папоўскае вока, што воўчае горла. У папа, кажуць, дзве рукі. Адна, што хрысціць, другая, што бярэ, а той, што дае, няма. Пачаўся малебен. Злосны дзяк зацягнуў на ўсю царкву. «Маладзіца маладая, твая кароўка жывая ў паповым хляве раве». Бачыць поп, што не выкруткі, трэба дзяліцца з дзяком. Ён і грымнуў у адказ: «Маўчы лепш, дзяча, будзе і табе ўдача, падзелім каравіну на палавіну». Пачуў гэты дзяк, узрадаваўся і заспяваў весела: «Святы Боже, сын, памяні бабіну кароўку, амінь». Тут і казачцы канец, а хто слухаў, маладзец. Будьце здаровыя!